Вясна ў Гомелі 2020. Сёння пачала дзейнічаць самая маштабная рэгіянальная выстава краіны. Ва ўмовах складанай эпідэміялагічнай сітуацыі яе вырашылі зрабіць віртуальнай. Яна размясцілася на сайце, распрацоўкай якога займалася Гомельскае аддзяленне Беларускай гандлёва-прамысловай палаты. На партале прадстаўлены эканамічны патэнцыял рэгіёна, а таксама візітоўкі кампаній, прэзентацыі, рэкламныя ролікі, камерцыйныя прапановы і іншыя матэрыялы. Пры гэтым электронную пляцоўку падзялілі на тры блокі. Дзелавая вясна прапануе вебінары, прэзентацыі прадукцыі і паслуг прадпрыемстваў. B2B – онлайн-перамовы. Смачная вясна прэзентуе рэстараны, кафе, бары і рознічны гандаль. А гомельская вясна стане месцам творчасці, на ёй прадстаўлены работы рамеснікаў і пройдуць майстар-класы. Такі незвычайны фармат стаў добрым стымулам для мясцовага бізнеса развіваць сваю прысутнасць у інтэрнэце. У якасці дадатковай падтрымкі гомельскае аддзяленне БЛГПП дазволіла ім удзельнічаць у экспозиции бесплатно. Визуализация, да, и именно наполненность информации для предприятий, это является проблемой. И на сегодняшний момент тоже, к сожалению, есть ряд предприятий, у которых не наполнены сайты. К сожалению, материалы только на русском языке. Но именно поэтому мы и задумали такой формат. Причем, если говорить о том, как мы позиционируем себя как гомельское отделение для наших предприятий, то именно в этом мы хотели помочь. 21-я международная выстава «Весна у Гомеля» протягнется до 10 червня. Зараз до ее долучилось около 200 удельников с 12 краин, серед яких Индия, Хорватия, Германия, Литва, Словакия и Молдова. Однако, покольки многие замежные предприемства до конца мая находятся на карантине, то организаторы выставы разлишивают, что у червени до их долучится шмат новых партнеров. Программа запланованных онлайн-мероприемств и сустреч размещена на сайте и постоянно обновляется.